Святы рэмейк, рэмастер і порт апанаваў пэўна ўсю гульнявую індустрыю. У які расклад выхаду гульню не паглядзі, дык абавязкова сустрэнеш ужо даўно знаёмыя назвы з абноўленымі тэкстуркамі і можа нават, што адбываецца радзей, геймплеем. Але калі змены амаль не адбыліся, акрамя візуальнай складаючай, дык кошт за такую потную складаную працу з вас папросяць не слабы. Мінімум па $20 за кожную літару A у катэгорыі. Як за цалкам зробленую гульню з нуля. А што калі яна была зроблена на каленцы за паўгода і трэба было толькі змяніць кантролер на клавіатуру? Умоўна. Вы прост нічога не разумееце ў распрацоўцы. Раніцай грошы, увечары патчы, не наадварот. Перадаю свае гарачыя прывітанні з The Last of Us на ПК. У той момант, як увесь свет намагаўся запусціць і пагуляць у прыгоды грыбнікоў, нават на самых моцных камп'ютарах выйшла Resident Evil 4. Рэмейк чарговай класікі і чарговы рэмейк чарговай часткі серыі. Такі рэмейк начаргаваны каламбур. Увогуле серія гульняў пра злосную карпарацыю з гучнай назвай Парасон Umbrella, што ўсё вынаходзіла бессмяротных жаўнераў, а вынайшла кучу праблем для людзей і армію монстраў, з'яўляецца без перабольшвання важнай у гульнявой індустрыі і, так бы мовіць, уваходзіць у залю пашаны. Сусвет насычаны дзясяткамі гульняў, сярод якіх толькі нумарных штук 8, ненумарныя, кіно з Мілай Йовавіч, рэмейкі і нават спектаклі. Першая частка выйшла ажно ў 96-м на першай жа плойцы. І на дзіва да нашага часу ў рэмейкавай ліхаманцы паспелі дацягнуць ручкі толькі да 4-й, што перад нашымі вачыма. Калі не згадваць яшчэ і рэмастары. Як вы зразумелі, нават калі не зразумелі, рэзідэнтаў за апошнія амаль 30 гадоў выйшла да халеры і яшчэ трошкі. Вітаю, сябры, я Руді, наліце сабе чаго з бурбалкамі і давайце ўрачыста сустрэнем 25-е відэа на гэтым канале. А калі вы уладкаваліся паўтульней, разбяромся без нахабных спойлераў, што такое гэты ваш Resident Evil 4. Адразу выбачаюся за большую частку футажоў не самай высокай якасці. На вёску, дзе я раблю зараз відэа, прывёз, не падумаўшы, стары монік з хрэновенькай разрознасцю. Таму 2К і Next Gen графоній паказаць не атрымаецца, на жаль. Паехалі. Да саміх рэмейкаў я стаўлюся стрымана, але не адмоўна. Зразумела, заўсёды хочацца ад распрацоўшчыка атрымаць новую гісторыю любімай серыі і працяг прыгод. Замест гэтага рэмейк старай гульні, хоць і выглядае як імітацыя дзейнасці, але дае аматарам часцей атрымаць новыя эмоцыі ці проста нагоду прайсці любімую гульню яшчэ раз. Ці, як мне зараз, магчымасць пазнаёміцца з легендарнай сурвайвал-хорар серыяй асабіста. Прыйшоў час камінаутаў, што ў Рэзідэнта дагэтуль я так і не згуляў за свае 20+ гадоў геймерскага досведу. Глядзеў летсплеі гульняў, кіно, але каб сам паглыбляюся ў яе глыбокія чорныя воды ўпершыню. Гэта была адна з прычын, чаму я ўсё ж яе сабе набыў за проста нейкі неймаверна жудасны прайс у амаль, сорамна гаварыць сярод паважанай грамады, $60. Другая прычына была ў тым, каб хутка знайсці якасную замену The Last of Us з максімальна пачварнай аптымізацыяй, якую 2 дні намагаўся запусціць у стрым на Твічы. На фоне гэтых праблем мне паралі Рэзідэнта, маўляў, усе хваляць, ды і аптымізацыя, як заўсёды на ўзроўні, хоць на калькулятары запускай. Я па-старэчы пабурчаў на клятых капіталістаў, кошт і купіў. Не стамлюся гаварыць вялікі дзякуй патронам з Patreon, што маю такую магчымасць. 4-я частка сюжэтна працягвае другую пра прыгоды Леона, якога на стрымах мы ласкава клічым Лявон Артуравіч. Сакрэтны агент сакрэтнай жа службы, што нагамі выпісвае крэндзелі не горш за Чака наша Сонейка Норрыса і якія можна было б вылучыць у асобную зброю, выпраўляецца да нейкага культу на вызваленне дачкі не больш не менш прэзідэнта ЗША. Зараз зразумеў іронію, што прозвішча Лявона Кеннеді. Чаму выправіўся адзін, я так і не зразумеў. Мо праз сваю неверагодную крутасць і прывабнасць, але апынуўся недзе ў іспанскай вёсцы.
Дакладней, у вёсцы з іспанамоўнымі ашалелымі пенсіянерамі. На пачатку там былі яшчэ 2 мясцовых копа, але вялікага ўплыву на сітуацыю яны не аказалі. Улічваючы, што ў арыгінал я не гуляў, дык і свой агляд весці сцежкай было стала я не магу па відавочнай прычыне. Таму, робячы зніжку на шаноўны ўзрост, пройдземся па рэмейку вачыма навічка. Адразу, каб не было ніякіх непаразуменняў, я не аматар шаблонных сцэнарыяў і дыялогаў. Цяжка ўспрымаю клішэй, праз гэту драматычную невыразнасць часта не магу сур'ёзна ўспрымаць тое, што адбываецца на экране у будзь-якой гульні. Не магу занурыцца ў атмасферу. Трэба прызнаць, занадта шмат слодачаў сыплецца ад журналістаў на гульню, адзнакі нават некультурна высокія. Нібыта да яе няма ніякіх пытанняў. Маўляў, усё, што кепскае, гэта ж было так у арыгінале, мы тое не ацэньваем. Што добра, вау, як цудоўна перарабілі. Пан клішэ апанаваў усё, што адбываецца. Размовы герояў нібыта з лёгкага чытва. Амаль кожная сцэна скончваецца трапным маскуланным жартам ці выразам, за што я так моцна прайшоўся летась па Call of Duty. Ёсць такая сцэна, дзе зламіўся тормаз у ваганетцы, што ляціць на ўсёй хуткасці ў безданя. Герой амаль што паціскае плячыма тыпу «Упс». Не хапала смеху сіткомаў у гэты момант на заднім фоне. Такіх рэчаў тут шмат, а улічваючы, што дыялогаў не тое, каб мільён, мы ўсё ж болей бегаем ды страляем, дык і шчыльнасць крынжовых момантаў занадта высокая. Калі ўсе гэтыя жарты, дыялогі былі такія ж у арыгінале 2005 года, трэба прызнаць, адпавядалі яшчэ духу часу. Як бы і пытанняў не ўзнікае, тыпу, а што ты хацеў ад рэмейка? Але калі вы адаптавалі графіку пад 23, карэктавалі геймплей, што важна, дык можа бы крыху перапрацавалі і дыялогі. Я не прашу вас пераразаць сюжэт, трэба было толькі прыбраць гэтыя закосы пад баевікі 90-х. Як па мне, гэта вельмі збівае прыемнае ўражанне ад самой гульні, нагадаю, у 23-м годзе. Ці ў 30 плюс гадоў. Проста не верыш у гэты надзьмуты маскуланны пафас. Сама гульня выглядае прыгожай, ладна аптымізаванай, на высокіх наладах не напружвае ваша жалезе. Галовы ворагаў разлятаюцца ва ўсе бакі, драбавіком можна выдраць цэлы бок з вантробамі і рабіць астатнія крыважэрнасці, што іншы раз мы так любім у гульнях. Хто б што не гаварыў, высокаінтэлектуальна задзіраючы нос. Мясцовы культ нейкіх ілюмінадасаў ці неяк так з дапамогай паразітаў зняволіў жыхароў і агулам размножыўся на ўсё наваколле, якой толькі пачвары тут няма. Ад шалёных пенсіянераў, якія за свае 5 песетаў, гэта мясцовыя рублі, раздзяруць вас віламі ці рыдлёўкамі да жывых даспехаў і іншых муха-жукоў. Страляць у што у вас будзе, і таму на выбар такая ж колькасць таго, чым гэта рабіць. Розныя пісталеты, драбавікі, стрэльбы, вінтоўкі, ракетніцы і арбалеты. Да гэтага ўсяго нож дабіваць пачвар ці ладзіць масакру, як у добрыя часы без зброі, калі скончацца патроны. І зразумела, разынка на гэтым крывавым торце нага Лявона Артуравіча, якой добра дываны зімой на двары выбіваць. Калі б выдалі яны той назе асобную кнопку, а не толькі як функцыю пэўныя моманты, дык з вяртухамі-сальтухамі можна гульню прайсці без зброі. Але як ёсць. Увесь час лупцую мясцовую фауну, што, дарэчы, вельмі жывучая, і пакуль не зробіш пару трапных стрэлаў у галаву ці 5 ў цела, дык і не памрэ. А можа яшчэ і перарадзіцца праз таго паразіта за вашай спінай, прымушаючы зноўку марнаваць патроны. Іх не тое, каб не хапае, але не будзе і такога, што іх зашмат. Галоўнае, па кутах хадзіць, бочачкі біць з патрэбным порахам, ды лут збіраць з нябожчыкаў. Здароўем мы таксама тут сабе крафціць можам страўкі, што знаходзім, карацей, амаль на самазабеспячэнні. А што не знойдзем, можам прыкупіць у гандляра, які нейкім цудам коўзаецца тут паўсюль і чакае вашых грошыкаў. Паляпшайце зброю, прадавайце цацкі, ну і так далей. Нікуды не падзеўся і тэтрыс у вашым кейсе. Зноў жа ніякай вялікай праблемы ў мяне не было, нават бегаючы з 4 відамі зброі, усё цудоўна змяшчаецца. Безумоўна, пасля некалькі апгрэйдаў, канешне. Хто не разумее, пра што гаворка, дык Рэзідэнт
Резидент слынны асобнай забаўкай па змяшчэнні ўсёй вашай маёмасці ў невялікай валізцы. Натхнённыя гэтай механікай бразільскія інды-распрацоўшчыкі зарабілі невялічкую гульню за пару долараў Save Room, дзе трэба засунуць прапанаваныя рэчы так, каб усё ўлезла. Дзяўчынам з іх скілом змяшчаць мільён рэчаў у сваёй торбачцы, канешне, ніякіх складанасцяў такая гульня не выклікае. Вернемся да стральбы, і трэба адзначыць, што вісячая за плячом камера не тое, каб і вельмі зручная, выбачайце, аматары аўтэнтычнасці. Калідоры, пакойчыкі і так часценька вузкія, ваш герой займае чвэрць экрану умоўна, і ўсё нібыта вельмі блізка, шчыльна і кансольна павольна, так бы мовіць. Бой з вялікай колькасцю ворагаў не экшан, а хутчэй мітусня і варочанне камеры, бо вы і паловы ворагаў не будзеце бачыць. Бегае лявон хранаватенька і ніякіх табе паскарэнняў, рыўкоў, каб выбегчы з натоўпу. Так, агрэсіўная хада са зброяй, наступствы кансольнай спадчыны. Гэта можа нават прагучаць грубавата, але часта ўсё выглядае як цір. Ворагі дастаткова павольна ідуць у ваш бок, даюць вам час цэліць, закладваючы час на тое, што будзеце мазаць па іх. Ніхто не перасоўваецца хутчэй за вас. І складанасці ўзнікаюць толькі, калі вы дасце ім да сябе падысці. У тых жа дзвюх апошніх частках, у тым ліку вядомы Resident Evil Village, геймплэй вядзецца ад першай асобы, то бок з вачэй. Палова гульні наша беганіна не моцна адпавядае хорару, колькі крывава-мярзотнаму экшану. Недзе пасля сярэдзінкі нам пачнуць падкідваць не толькі той самы трымценнік, які мы чакалі, так і геймплейныя разнастайнасці, якія цудоўна расфарбоўваюць наша праходжанне. Эпізод за Эшлі з ліхтаром, душнага, але з асаблівасцямі бессмяротнага монстра тыпу чужога з Alien Isolation, што будзе ганяць вас па вузкіх калідорах туды-сюды. Ці вось гэтыя крыповыя таўсцячкі ў цемры, прыемная насычанасць рознымі ворагамі і нават выклік. Гульня на сярэднім, то бок нармальным узроўні, па складанасці знаходзіцца якраз недзе на незаўважнай мяжы паміж лёгкая сюжэтная вандроўка і нечым ненатуральна складаным. Трэба ўсё ж сачыць за патронамі, іншы раз лепей дабіваць ворага нажом ці нагой, страляць па бочках, што выбухаюць, кідаць гранаты ў натоўпы, не марнаваць лячылкі на невялічкія раны і не лезці грудзьмі на амбразуру. Некаторых босаў прыйшлося забіць не з першай, нават не з другой спробы. Гледачы стрымоў на Twitch пацвердзяць мае словы. Першай гульнёй серыі для мяне была апошняя Resident Evil Village. То бок вёска. Летсплей, якой я праглядзеў недзе год таму, з задавальненнем быў уражаны антуражам, ідэяй і цікавымі персанажамі. Але адбыўся калапс, калі пры праходжанні чацвёртай зараз убачыў усё тое ж самае. Падобная вёска з жыхарамі, культ, замак над ёю і вірусяка дэфіс-паразіт. Тут Лявон ратуе дзяўчыну Эшлі, а там Ітан ратуе дачку Розу. Яны, атрымліваецца, проста зладзілі ідэйны самапаўтор. Я быў непрыемна ўражаны тым, то бок гульня 21-го года была так цёпла сустрэта ўсімі, у тым ліку, канешне, за конт пані Дымітрэску з вялікімі, так бы мовіць, памерамі. Нельга адмаўляць у яе ролі ў маркетынгавым поспеху праекту. І ніхто так і не сказаў потым, што гэта чортава калька з чацвёртай часткі. Зразумела, змененая і паміж імі шмат адрозненняў, але адзіны відавочны стрыжань. Гэта не ўплывае на якасць гульні, што я сёння аглядаю, але моцна падпсавала маё стаўленне і да Resident Evil Village, і да саміх распрацоўшчыкаў. Няўжо тым, хто гуляў ва ўсе гэтыя часткі, тое невідавочна. Я бы з задавальненнем пачытаў каментарыі аматараў і знаўцаў на гэту тэму пад відэа. Можа, таму ё простае і трапнае тлумачэнне, што ўкладваецца ў канву паведамлення, але ж мне, як чалавеку не зануранаму ў серыю, невідавочна. Спадзяюся, я не моцна падпаліў аматараў Рэзідэнта і, магчыма, Лявона Артуровича асабіста, бо цалкам гэта не дурная гульня, якая зацягвае ў сябе, і жаданне яе праходзіць не знікала ні ў які момант. Ладзіў па ёй стрымы на Twitch з задавальненнем. І страляніна, і нечаканыя моманты, і месцамі цікавыя задачкі, агулам гульня не выглядае нуднай, хаця на пачатку можа стварыць уражанне нейкай аднастайнасці. Хоць стварыў агляд не прайшоўшы цалкам яшчэ, там на
нам засталося прыкладна на 1-2 стрымчыка, але ж агульныя ўражанні пра яе ў мяне ўжо, як бачыце, сфармуляваліся. Калі ў вас будуць пытанні, ці вы захочаце са мной паспрачацца, ці проста глянуць гульню, заходзьце на бліжэйшыя стрымы, дзе я абавязкова скончу прыгоды Лявона Артуровича. Я не раю вам набываць яе за поўны кошт. Не за $60. Гульня неблагая, так, але нават для рэмейка я бы знізіў цану ўдвая. Тады яна была бы на 100% адпавядаючай, і меней пытанняў можна задаваць. А так, за $60 атрымаць графічны мод на гульню без адаптацыі да часу і ўжо, пэўна, пасталеўшаму з тых часоў геймеру не ўпэўненыя. Кажуць, што там нават дадалі ў адрозненне ад арыгінала нейкія лакацыі. Тут, на жаль, не магу сказаць. Зноў жа, знаўцы, можаце выправіць мяне ў каментарыях. Распавядзіце мне сваю гісторыю знаёмства з Resident Evil, бо я разумею, што для многіх гэта і першы хорар, і, можа, першая гульня на першай жа PlayStation, і мора прыемных ці страшных успамінаў. Бо я, на жаль, ужо не змагу атрымаць тыя самыя пачуцці, пагуляўшы ў дарослым узросце. Сябры, з сярэдзіны красавіка ў мяне плануецца адпачынак на 2 тыдні, які я правяду ў вёсцы з не самым добрым інетам і вялікай колькасцю гаспадарчых спраў. Я папрашу у вас невялічкі сабе водпуск, калі дазволіце, і вярнуся ў траўні. Але ж, магчыма, калі будзе час, я ўсё ж нешта зраблю невялічкае, калі напампую гульняў загадзя. Дзякуй Алексею Гулеву, што адгукнуўся на мае пакуты з The Last of Us і дапамог узяць Resident Evil 4. Дзякуй патронам з Patreon за магчымасць паглядзець, а зараз уже і паказаць на Твічы дарагія і не вельмі гульнявыя навінкі. Таксама за набыццё новай тэхнікі, у тым ліку мікрафона, на якім і агучваецца гэты агляд. Дарэчы, напішыце пагуку ў каментарыях, як вам, буду чакаць. Таксама чакаю на вашыя панскія і паненскія падабайкі, шляхетныя каментарыі і княжацкія рэпосты. З вами быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю. І да новых сустрэч. Тут і на Твічы.